У канцы лістапада ў экатуркомплексе «Мікалаеўскія сажалкі» Круглянскага раёна адбылося ўзнагароджанне лепшых працаўніц аграпрамысловага комплексу Магілёўскай вобласці. Прыемна адзначыць, што сярод іх і дзве прадстаўніцы нашага раёна з адкрытага акцыянернага таварыства «Александрыйская» Галіна Валчкова і Раіса Казлова. Праца ў малочна-таварных комплексах кіпіць круглы год. І ад правільных і адказных дзеянняў іх работнікаў залежыць поспех аграпрамысловага комплексу раёна. Высокіх паказчыкаў дасягнуў у гэтым годзе малочна-таварны комплекс «Мяжнік», начальнікам якога з часу яго заснавання працуе Галіна Валчкова. У дзяцінстве Галіна Фёдараўна дапамагала маці даярцы і ўжо тады вырашыла, што прафесію абярэ ў сферы сельскай гаспадаркі. С 83 года я пришла сюда в колхоз. Окончила я Жилецкий техникум. Отработала год бригадиром, и потом меня поставили на ферму заведующей. Первая работа, получается, да? Да, с этих пор я все время работаю на одном месте, заведующей уже 33 года. Адказнасць на плячах нашай суразмоўніцы ляжыць велізарная, бо менавіта яна каардынуе працу ўсяго комплексу, але яе Галіна Фёдараўна не баіцца і іншай прафесіі для сябе не ўяўляе. В моем подчинении работает 27 человек, из них 7 доярок, остальные скотники работают, те, что на сараях, потом специалисты, я за ими контролирую, выполняю все работы, слежу, как все было выполнено, как осеменялось, доили коров, все-все. Ну, короче, все, что нужно, то все я здесь выполняю. Я с характером. Я если сказала, что-то надо делать, значит, надо делать. Если нет, значит, нет. Поэтому я за свою работу болею и заставляю всех, чтобы все болели за свою работу. У скарбонцы прафесійных заслуг гераіні нашага сюжэту мноства ўзнагарод, і кожная з іх дае стымул станавіцца лепш, заражаць сваёй ініцыятыўнасцю іншых, а любоў да прафесіі дапамагае выконваць свае абавязкі з усмешкай і энтузіязмам. У той жа сельгасарганізацыі ўжо 11 гадоў працуе аператар па дарошчванні маладняку буйной рагатай жывёлы малочна-таварнага комплекса «Слабодка» Раіса Казлова. Яна нібы другая мама для цялятаў, добрая і ласкавая. Ад самага нараджэння да 3 месяцаў Раіса Михайловна клапаціцца пра іх у любое надвор'е і пару года. Самое главное, чтобы все хорошо было, чтобы здоровенькие телятки были, чтоб росли, чтоб привесы было, чтоб я от этого работаю, чтоб меня это радовало. Графік працы ў нашай суразмоўніцы не нармаваны. Прыступае да сваіх абавязкаў яна ў 5 гадзін раніцы і часцяком да позняга вечара надае час кожнаму маленькаму цяля, якіх на момант здымкі сюжэту ў комплексе было 164. Как маленький ребенок, как маленький теленок. То есть его и покормить. Конечно, да. И молозивом выпоить, и все сделать остальное, и подстелить, и убрать, и досмотреть его, все. А за что вы любите свою работу? Ну, приятно приходить, они же как дети, они же знают, даже по голосу узнают. А имена даете им? Ну, иногда, да, когда Чубатка, когда-то еще кто-то там, Борька, Машка. Мы віншуем герояў нашага сюжэту з заслужанымі ўзнагародамі і жадаем ім моцнага здароўя, бадзёрасці духу, дасягненняў і здзяйсненняў на прафесійнай ніве.